Як Стёпка з панам гаварыў. Жыў некалі адзін пан. Ды такі злосны, што бяда. Ніхто не мог яму дагадзіць. Усе яго баяліся, як чорта. Бывала, прыйдзе да яго хто-небудзь што-небудзь прасіць. А ён як крыкне: «Што скажаш?» Дык той ад страху забудзецца і аб сваёй просьбе. «Нічога, паночку, усё добра», — адказвае бедак, калоцячыся. «А па-добрым што?» «Ай, не ведаю, паночку, на стайню яго, гэтага галгана», — раве пан, «даць яму розах, каб больш сюды не хадзіў». Іначай той пан і не ўмеў з людзьмі гаварыць. І людзі баяліся з ім гаварыць, бо скажаш, што не так, да смерці засячэ. Аднойчы гуляў пан у карты і выйграў у суседняга пана маёнтак. Было гэта вясною. Сабраўся пан, ды паехаў аглядаць свой новы маёнтак. Як паехаў, дык і застаўся там на ўсё лета. Вельмі ж яму спадабаўся новы маёнтак. Праўду бо кажуць, што новае сіта на калочку вісіць, а старое пад лавай ляжыць. Тым часам у старым маёнтку нарабілася шмат бяды. Як жа, думае аканом, сказаць пану пра бяду? Сам ехаць да яго баіцца. Надумаўся ён паслаць каго з дваровых. Да няма ахвотніка, каму хочацца дастаць ад пана лішніх розах. А жыў там адзін чалавек. З выгляду так сабе, недалужны, затое на язык бойкі, за словам у кішэнь не лезе. Імя ён меў Сцяпан. Але ўсе звалі яго проста Стёпка. Малы, бач, ён быў ростам і шчуплы. Дачуўся Стёпка, што аканом шукае пасланца да пана. Прыйшоў да яго і кажа: «Пашліце мяне, я ўмею з панам гаварыць». Рад аканом, ледзь не цалуе Стёпку. Даў ён яму хлеба, сала, цэлую жменю медзякоў і выправіў у дарогу. Ідзе Стёпка, медзякамі пазвоньвае, ніводнае карчмы не мінае. Доўга ішоў ён ці коратка, прыходзіць нарэшце ў новы маёнтак. Хацеў Стёпка проста ў панскі дом ісці, ды лёкай спыніў. «Ты чаго тут, валацуга, цягаешся?» І нацкаваў на яго сабак. Стёпка дастаў з торбачкі кавалак хлеба, кінуў сабакам. Ты і перасталі брахаць. Тады Стёпка зноў падышоў да ганка. «Што табе трэба?» — крычыць лёкай. «Тут сам пан жыве!» Стёпка пакланіўся лёкаю і кажа: «А мой паночку, а мой даражэнькі, вось жа мне і патрэбен гэты сам пан. Я прыйшоў да яго са старога маёнтка». Лёкай памякчэў. «Добра, — кажа, — я далажу пану пра цябе. Але ж скажы ж ты мне, адкуль ты ведаеш, што і я пан?» Хітра кашлянуў Стёпка. «Бачу, ты пан не пан, а так сабе, паўпанак, бо ў цябе лоб нізкі, нос слізкі. От і відаць, што лізаў панскія міскі». Узлаваўся лёкай, схапіў Стёпку за каўнер, ды давай тузаць. Убачыў гэта пан з акна і паклікаў лёкая да сябе. «Які там хлоп?» — пытаецца пан у лёкая. «Ты валацуга нейкі са старога панскага маёнтка», — адказаў лёкай і нізка пакланіўся пану. Пан успомніў, што даўно не быў у старым маёнтку. «Пакліч яго сюды!» — загадаў ён лёкаю. Пабег лёкай клікаць Стёпку, а той дастаў капшук, набіў люльку тытунём і пачаў агонь крэсіць. Выкрасіў агню,
закурыў люлечку. Курыць ды паплёўвае на чысты панскі гамак. «Ідзі ў пакоі, цябе пан кліча!» — крычыць яму лёкай. «Не трасца, пана трасе, пачакае!» — адказвае Сцёпка і пакурвае сабе люлечку. «Ды хутчэй жа ты!» — злуецца лёкай, «а то пан цябе розгамі засячэ!» «Не засячэ. Вось дакуру люльку, тады і пайду». Чакаў пан Сцёпку, не дачакаўся. Кліча зноў лёкае. «Чаму хлоп не ідзе?» «Люльку, пане, курыць». Пан узлаваўся. «Гані яго сюды!» Сцёпка дакурыў люльку, выбіў з яе попел, схаваў за пазуху і толькі тады падаўся памаленьку ў панскія пакоі. Лёкай бяжыць наперадзе, адчыняе Сцёпку дзверы, як пану. Увайшоў Сцёпка да пана, ды і закашляўся пасля моцнага тытуню. Кашляе, а пан чакае, толькі злосна вачыма зіркае. Адкашляўся сяк-так Сцёпка і кажа: «Добрый дзень, паночку. Што скажаш?» — хмурыцца пан. «Усё добра, паночку. А па-добрым што?» «Ды вось, паночку, прыслаў мяне аканом. Бачыце, панскі сцізорык зламаўся». «Які сцізорык?» «Ды, мабыць, той, якім пану пёры вастрылі». «Як жа яго зламалі?» «Кажуць жа, пане, што без начыння і лапця не спляцеш. А усялякае начынне пры рабоце псуецца. Вось так і панскі сцізорык. Хацелі пану на боты злупіць з выжыла шкуру. Узялі сцізорык. Але на панскім выжле вельмі ж моцная шкура была. Ну, сцізорык і зламаўся». «Якога выжла? Што ты пляцеш, галган?» — закрычаў злосна пан і хацеў ужо загадаць слугам, каб забралі Сцёпку на стайню і далі розах. Але Сцёпка пачаў расказваць далей. Панскі выжыл — гэта той самы, можа, пан памятае, што ускочыў быў у студню, а Мікіту пасылалі даставаць, дык ён і утапіўся там. Эге ж, той самы выжыл, што пан любіў яго браць на паляванне. Здаецца, калі не мыляюся, пан аддаў за таго выжыла суседняму пану 3 мужикоў. «Што ж, мой лепшы выжыл здох?» «Здох, пане». «З чаго ж ён здох?» «Каніны аб'еўся, дык адразу і ногі выпруціў». «Якой каніны?» «Ну, ды мяса жарабца». «Якога жарабца?» «Панскага ж, буланнага жарабца, з лысінкою». «Што ж, і ён здох?» «Здох, пане». «А шкада, добрый жарабец быў». «О, я нешчаслівы!» Пане, чаго турбавацца? Ужо ж ведама, калі жарабятка уродзіцца з лысінкаю, то яно ці здохне, ці яго воўк з'есць». «З чаго ж жарабец здох?» «Падарваўся, мабыць. Што ж на ім рабілі? Шпарка ездзілі ці што?» «Ды не, пане, на ім не ездзілі. Ён заўсёды на стайні стаяў». «А што ж?» «Ваду, пане, вазілі». «Але ж на што была тая вада?» «Людзі ж кажуць, паночку, што як топішся, дык і за брытву ухопішся. Як загарэўся панскі свінушнік, дык аканом загадаў і на жарабцы ваду вазіць». «Што ж, і свінушнік згарэў?» «Згарэў, пане». «Як жа ён згарэў?» «Бачыш, пане, ён быў блізка каля аборы, дык ад яе і загарэўся». «То і абора згарэла?» «Згарэла, пане, як свечка». «З чаго ж яна загарэлася?» «Вось гэтага, паночку, добра не ведаю.
ці ад абозні, ці мо ад пакояў. О, то і пакоі згарэлі. Згарэлі, пане, на чыста. От быццам хто языком злізаў. І ўвесь двор згарэў. Увесь, пане. Чыста, гладка, хоць рэпу сей. Ухапіўся пан за галаву, ды давай бошкаць. Ой, але з чаго ж загарэліся пакоі? Зноў пытаецца пан у Сцёпкі. Ад свечак, пане. Дык чаго ж паліліся свечкі? Ну, як жа, пане, вядома, заўсёды свечкі паляць, як хто памрэ. Хто ж там памёр? Вечны пакой, каб ёй на тым свеце лёгка ікнулася, пані памерла. Што? Што ты кажаш? Пані памерла. Пачуўшы такія навіны, пан зваліўся з крэсла. А Сцёпка закурыў люлечку ды падаўся сабе да хаты.